Такі выбар трэба зрабіць, але я думаю, што пачынаць трэба, каб людзі асэнсавалі неабходнасць такога выбару. Бо я вельмі добра разумею, што ёсць шмат беларусаў, нават тых, якія прытрымліваюцца дэмакратычных каштоўнасцяў, якія не адчуваюць сябе утульна праз вось гэту альбо-альбо, гэту дыхатамію. Калі іх ставяць дыскурсіўна, праз дыскурс, ставіць у пазіцыю, выбірайце паміж Захадам і Расіяй. Мы знаходзімся ў пасткі наратыва, які склаўся яшчэ падчас доўгага перыяду халоднай вайны. Вялікай колькасці беларусаў падсвядома закладзены вось гэты канфрантацыя між Захадам і Усходам. Да, вы за тое, каб Савецкі Саюз і Захад. Каб беларусы асэнсавалі, што ім трэба рабіць, як кажуць у палітычнай мовы зараз, еўрапейскі выбар. Да? Трэба пачынаць з пераасэнсавання культурнага пазіцыянавання Беларусі у еўрапейскім кантэксце.